Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. I rozpoczynamy nasze wypominki, łącząc to wszystko z modlitwą koronki do Bożego Miłosierdzia. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami. Sławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi. Wierzę w Boga Ojca Wszechmogącego, Stworzyciela nieba i ziemi, i w Jezusa Chrystusa, Syna Jego jedynego, Pana naszego, który się począł z Ducha Świętego, narodził się z Maryi Panny, umęczon pod Pąckim Pilatem, ukrzyżowan, umarł i pogrzebien, wstąpił do piekieł, wstąpił na niebiosa, siedzi po prawicy Boga Ojca Wszechmogącego. Stamtąd przyjdzie sądzić żywych i umarłych. Wierzę Ducha Świętego, Święty Kościół powszechny, świętych obcowanie. Wieczny odpoczynek racz im dać, Panie. I teraz usiądźmy, wysłuchajmy imiona nazwisk naszych zmarłych. За zmarłych z rodziny Janczy, Jan, Antonina, Piotr, Mieczysław z rodziny Podpalucha, Roman, Maria, Bolesław, Malwina, z rodziny Malawka, Alena, Antoś, z rodziny Janczy, Stanisław, Józefa, z rodziny Klimowicz, Stanisława i Józef, z rodziny Tankiewicz, Jan, Kaspar, Bronisława, Edwarda, Ganoefy, Macieja, Земчук Владимира, Мар'янни, Владислава, Юзефа, Антоніго, Жукова, Олександри за змарлих з тих родин, Юшко, Галіна, Франц, Піщик, Єлена, за змарлих Тереса Василевська, п'ятий місяць по смерті, Анна, Олександр, Лілія, Владимир, Букатко, Анатолій, Юзеф, Маркевич і всіх змарлих з тих родин. Змарлих з родини Петраченка, Антон, Петр, Матрона, Антон, Іван, Ольга, Віктор, Олександр, Николай, Василій, Валентина, з родини Лукашевич, Василій, Тарентій, Олександра, Стефан, Федор, Валентин, Іван, з родини Ставських, Мефодій, Анна, Николай, Олександр, всі змарлих з родини Каракаєвих, Кришньових, Сорока, Вайтко, Вайцюль, за змарлих ксенза каноніка Ришарда Якубца і ксенза Юзефа Ханчица, Козел Анатолий, Анна, Кнутович, Людвиг, Казимира, Казимир, Владислава, Фелиция, Франтишек, Товгуль, Юзефа, Станислав, Виктор и wszystkich zmarłych z tych rodzin. За zmarłych z rodziny Гайдюк, Зофія, Бронислав, Анна, Станислав, Юзефа, Гельвей, Чеслав, Станислава, Альфред, Севрук, Янина, Владислав, wszystkich zmarłych z rodziny Мякиш, Кепуров, Палейчик, Севрук и Серафинович. За змарлих з родини Канюта, Ян, Вацлав, Мария, Ян, Вельп, Віктор, Ольга, Яніна, Броніслав, Смірнов, Віктор, Єлена і Митрофан. Світлана, Віктор з родини Таренць, Яніна, Міхал з родини Рабковських, Галіна, Генрих, Віталій з родини Шандроха, Броніслава, Мечислав, Лисия, Іван Магер. За змарлих Шилко Андрій, Яніна, Вітоль, Церонок Ян, Петронеля, Вацлава, Марія, Рум, Казимір, Зофія і Леонід. За змарлих з родини Пакуць, Едвард, Броніслава, Яніна, Марія, Ян з родини Ценіна, Броніслав, Антоній, Марія, Марина і всіх змарлих з тих родин. За змарлих з родини Шадрейко, Люціан, Станіслав, Марія, всіх змарлих з родини Юрелайць, Яніна і Юзеф. За змарлих з родини Бурнос, Станіслава, Анджей, Броніслав, Ядвіга, Ярослав, Казіміш, Юзеф, Ядвіга, Тадеуш з родини Гой, Ян, Ядвіга з родини Наркон, Ірена, Антоній, Зофія з родини Бальцевич, Данеля Антон, Елена, Лілія, з родини Бернацьких, Тереса Альбіна, з родини Данілецьких, Фелікс, Тереса Ірена, з родини Йотка, Франтішка, Вацлав, Регіна, Олег, з родини Цидік, Леон, Ядвіга, Павел, Петр, Марія, Роман, wszystkich zmarłych z tych rodzin, zmarłych Michniewicz, Aksaweria, Czyrski, Arsencji, Chomicz, Nikолай i za dzieci nienarodzone. За zmarłych z rodziny Butrym, Иван, Станислава, Ян, Чеслав, родина Таратуты, Виктор, Вадим, Олег, Вера, Михаил з родины Шкарупы, Виталий, Мария, родина Борисевич, Владимир, Елена, Овсяна, Янина. За змарлых з родины Григорович, Александр, Стефания, Дулько, Тадеуш, Ядвига, Леон, Гезгольд, Збигнев. Змарлых з родины Гумбар, Геннадий, Тиханович, Генрих, Стефан и Елена, Соколовский, Ярослав, Цинар, Людвиг, Зофия, Ежи, Евгений, Карпинский, Збигнев, Алиция, Банюк, Людвика и Юрий. За змарлых Виктор, Бронислава, Данилецкий, Ян, Станислава, Банцевич, Болеслав, Янина, Анатолий, Тропило, Генрих, Витко. За змарлых Тумилевич, Мария, Бронислав, Геня, Лукаш, Хелена, Станислав, Тумилевич, Александр, Цезария и Ян, Русецкий, Александр, Сергей, Станислав, Ващила, Валентин. Змарли, Зданович, Дима, Зданович, Станислав, Вадейка, Станислав, Ганоэфа, Иван, Зданович, Станислав, из змарлых з тых родин. Ярослав, Станислав, Александр, Петр, Юзефа, Янина, з родины Дегтяревич, Стефан, Ханарата, Виктор, з родины Шикас, Мечислав Хованский, wszystkich zmarłych z tej rodziny, zmarłych z rodziny Zwierko, Pawliukiewicz i Bubien. Zmarłych z rodziny Lukuć, Bolesław, Bernarda, Julia, Stanisław, Jerzy, Walerian, Kazakiewicz, Stefania, Genrych, rodzina Lowkis. За zmarłych z rodziny Lyszczyk, Adolf, Władysława, Wiktor, Stanisława, Iwan, Maria, Leokada, zmarły z rodziny Aszmiana, Николай, Анна, Николай, Иван, Зинаида и wszystkich zmarłych z tych rodzin. Ojcze Przedwieczny, ofiaruję Ci ciało i krew, duszę i bóstwo najmilszego Syna Twojego, a Pana naszego Jezusa Chrystusa, Dla Jego bolesnej męki, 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 Dla Jego bolesnej męki. Wieczny odpoczynek racz im dać, Panie. Polecamy Bożemu miłosierdziu zmarłych z rodziny Siomуха: Piotr, Sofia, Władimir, Степанида, Адам, Виктор, Анастасия, Казимир, rodzina Мастицких, Артем, Николай, Галина, Сергей, Евгений, Турченик, Петр, Адольфина, Вацлав и Анна, zmarła Anna Gajel, Andrzej Gajel, Leonid Rutkowski, wszystkich zmarłych z rodziny Rutkowskich i Gajel, Kaszko Edward i Maria, Ulan, Melania, Олейников, Михаил, за zmarłych Лук'янович Альгерт, Регина, Альберт, Валентина, Роман, Мария, Юзеф, Бучинский, Артур, Ян, Черняк, Роман, Роман, Мария, Чеслав, Каспорская, Валерия, Ирена, Калинникова Янина, Кардюкова Тереса, Климович Янина, Павел, Вячеслав, Павлюкевич, Каролина, Вацлав и Ян, Гейгл, Валентин и Галина. За змарлых родина Шурмей, Юзефа, Ян, Казимиш, Михаил, Мальвина, Викентий, за дети ненароджене, Банцевич, Хероним, Марья, Марьян, Чеслав, Винценты, Феринович, Регина, Валерьян, Каминский, Геннадий, Маркевич, Александр, Ткач, Люба, Лядова, Антонина, Михаил, Елена, Моисейчев, Иван, Евдокия, Рудоль, Ян, Мария, Сергей и дети ненароджены. Курсевич, Леон, Янина, Шабан, Андрей, Анна, Юрша, Юрий, Ирина и Юрий. За змарлых Качан, Антон, Мария, Лопата, Александр и Анна, Питкевич, Магдалена. За змарлых Горбач Евгений, Мария, Стефания, Игняль, Станислав, Бородин, Ян, Анна, Рамук, Ядвига, Юзеф, Станислав, Микулко, Регина, Шахно, Оксана, Воробей, Янина, Жалнерчик, Марина. За змарлых з родзіны Гурскіх, Рамуальд, Регина, Зузанна, Юзеф, Валентина, Чеслав, Улан, Броніслав, Лобач, Яніна, Турасінський, Дмитрий, Станіслав, Пракарим, Станіслав, Галина, Мацкевич, Ян. Ивуц Емельян, Станислав, Павлина, Алькевич, Леонид, Иосиф, Мария, Ирена, Лихачев, Олег, Касперович, Збигнев и Юлия. Змарлы Василий Мантуш, змарлі з родзіны Дубровник, Станіслав, Антоні, Марія, Анна, Фелік, Ірена, змарли з родзіны Песецьких, Ханько і Карко. Змарлі з родзіны Пастор, Юзефа, Владислав, Владислав, Катажина, з родзіны Миколайчик, Эдвард, Владислав, Доміцеля, Владислава, Вероніка і змарла Ірина. Змарлі з родзіны Лапець, Юзеф, Ян, Марія, Стрибуць, Стефан, Станіслава, Станіслав, Яніна, Леонид, Владимир, Сухойда, Франц, Ванда, Вадарацкий, Вальдемар, Ядвига і Яровский Сергей. Змарлі з родзіны Хахлач, Станіслав, Яніна, Лебедевич, Марія, Базильчик, Віктор, Базильчик, Ян і Владислава. Змарлі з родзіны Грабліс, Антон, Раїса, Розалія, Петр, Константин, Лотыш, Бернард, Галена, Віталій, Кель, Гануэфа, Ясь, Іван, Юзеф, Станіслав і Михаил. Змарлі з родзіны Бенкевич, Станіслав, Ванда, Ядвига, Аліна, Ежи, Новицкий, Юзеф, Мария, Александр, Ненартович, Антоний, за wszystkich змарлых з тых родзін, за змарлego księdza Józefa Hanczyca, за дзеці ненароджоне. Муравінський, Генрих, Марія, Валер'ян, Калишко, Станіслав, Юзефа, Яніна, Ядвига і Генуэфа. За змарлых Седлецкая Камілія, Станіслав, Броніслава, Юзеф, Зоя, Браніслав, Ровбо, Ядвига, Станіслав, Тереса, Альфонс, Чапля, Марія, Казимир, Станіслав, Каплун, Марія, Болеслав, Косяк, Анна, Кастусик, Тереса, Чеслав і Альойзи. Змарли Станіслав, Владислава з родзіны Хутных, Броніслав, Хелена, Антон, Станіслава, Константи, Михаліна з родзіны Круглых, Юзеф, Хелена, Чеслав, Бернарда, Маріан з родзіны Шот, Ян, Марія з родзіны Завиша. Ojcze Przedwieczny, ofiaruję Ci ciało i krew, duszę i bóstwo najmilszego Syna Twojego, a Pana naszego Jezusa Chrystusa. Для Jego bolesnej męki. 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 Wieczny odpoczynek racz im dać, Panie. Polecamy Bożemu miłosierdziu zmarłych. Józef, Leonarda, Julian, Anna, Antonina z rodziny Radziul, Jan, Janina, Józef, Anna, Amelia z rodziny Wieramowicz, Józef, Anna z rodziny Mikuć, Stanisława, Jan, Walery, Stanisław, Wiktor, Stefania, Teofilia. Zmarli z rodziny Szwakiel, Jefrosinia, Michail, Gawrosz, Aleksander, Malko, Iwan, Jasiukajc, Felix, Miszuta, Andrzej, za wszystkich zmarli z rodziny Jasiukajc i Gołownia. Zmarli z rodziny Kulnis, Tankiewicz, Aleksandrowicz, Mickiewicz, Borysiewicz, Mogilnickich, Kiel, Stanisław, Aszurak, Rusieckich i Sadykowych i Wadejko i za wszystkich zmarłych z tych rodzin. Sienkiewicz, Franciszek, Marianna, Stanisław, Malwina i Antoni. Akawickie, Michał, Jan, Stanisław, Jadwiga, Marian, Józef, Michalina. Rodzina Siedleckich, Jan, Wiera, Stefan, Antoni, Jadwiga. Rodzina Czeszejko, Jerzy, Bronisława, Wolczek, Zenon, rodzina Molodyk, Antoni, Grzegorz, Maryja, rodzina Skiemisz, Delfina, Konstanty, Helena, Kazimierz, Józef i Zygmunt. Zmarłych z rodziny Kareniewskich, Валентин, родина Валько, Владислав, Анна, Роубо Антоний, Ус Геноефа. За змарлих Ян Антоний Владислава, змарлі з родини Андрушкевич, Михаил, Геноефа, Станіслав, Алла, Франц, Альбіна, Хелена, за змарли з родини Бернацьких, змарли з родини Гайдуль, Шишко, Будревич і Яскель. Родина Куляш, Зенон, Стефанія, Чеслав, Валентина, Віктор, Наталія, родина Грибовських, Вікторія, Каєтан, Анна, Никодим, родина Урбанович, Юзеф, Мария, Надежда, родина Виноградовых, Виктория, Сергей, родина Урбан, Ядвига и Владислав. За змарлих Нехведович, Чеслав, Ядвига, Станислав, Анна, Антон, родина Кулеш, Станислав, Анна, родина Бичель, Августин, Анна, Янина, родина Баран, Марія, Іван і за wszystkich змарлих з тих родин. За змарлих з родини Еліферович, Хелена, Антон, Яніна, Юзеф, Юлія, Шавлюк, Марія, Петр, Владислав, Анна, Вінча, Регіна, Хенрик, Станіслав, Петр, Хелена, Станкевич, Геноефа і Мечислав. За змарлих з родини Бистревські, Олександр, Владислава, Юрій Романовські, Владислав, Вацлав, Софія, Бурбліс, Юзеф і за wszystkich змарлих з тих родин. За змарлих з родини Вайцюк, Францішак, Яніна, Віктор, Станіслав, Дмитрій, Казіміш з родини Зданович, Станіслав, Ядвіга, Станіслав, Дмитрій, Станіслав і змарлий Іван. За змарлих з родини Кучинських, Адам, Ядвіга, Владислав, Юзефа з родини Цибулько, Константин, Стефанія, Валентин, Вацлав, Світлана, В'ячеслав, Геннадій, Маркевич, Анна, Рачицькі, Вітольд, Амбражук, Яніна і за змарлих з тих родин. Владислава, Едмунд, Єжи, Мечислав, змарли з родини Доброленських, Віталій Науменко, Мечислав Шумель, за wszystkich змарли з родини Дубравських. За змарли з родини Івуць, Яніна, Валентин, Генріх, змарли з родини Бернацьких, Олександр, Ельжбета, Антон, Софія, Вацлав, змарли з родини Руцьких, Михаїл, Марія, Віктор, Кристина і Юрій. За змарлих з родини Ігнатович, Андрей, Ігнацій, змарлих з родини Тумілевич, Регіна, Гануефа, Стефан, Станіслав, Ришард, з родини Федорович, Вільхельміна і Владислав. За змарлих з родини Марчик, Марія, Ян, Фердинанд, Броніслава, Нікодим, з родини Рамук, Владислав, Галіна, Леон, Ян, з родини Білогривих, Тереса, Андрей, Станіслав, з родини Поляк, Анна і Казімір. За змарлих ксенза Аполінарія Зубілевича, ксенза Тадеуша Качана, ксенза каноніка Юзефа Ханчица, змарлих з родини Кушель, Алексей, Яков, Петр, Борик, Евгениуш, Юзеф, Ядвіга, Броніслава, Ян, Юралович, Станіслав, Ян, Нарбут, Ванда, Ян, Яніна, Кодіс, Юзеф, Шилабрит, Марія, Віктор, Малиновский, Валерий Козловский, Юрий, Игорь, за wszystkie dusze w czyśćcu cierpiące, także za dzieci nienarodzone. За змарлих з родин Єнза, Станіслав, Олександр, Леон, Леонарда, Анастазія, Роман, Юлія, з родини Юралайць, Яніна, Юзеф, Антон, Вацлав, Юзеф, Ян, родина Ковчуга, Марія, Анна, Ізидор, родина Бурак, Поліна, Людвіка, родина Клишейко, Станіслава, Леон, Міхал, Марія, родина Станюк, Олександр, Халіна, Павел, родина Михалович, Хенрик, Данута, родина Рубель, Ванда, Станіслав, Турчак, Олександр, Мармурова Валерія, Шадрейко, Люціян. За змарлих з родини Шинкевич, Альбіна, Альфонс, Чеслав, Віктор, Іван, Ірена, Урбанович, Людвік, Ядвіга, Казимир, Геннадій, Казак, Павел, Ганоефа, Станевич, Владимир, Палейчик, Людмила, Жукель, Антон. За змарлих з родини Рулько, Юзеф, Марія, Зофія і Болеслав, а также за змарлего Леоніда. За змарлих Данілевич, Антон, Анна, Чеслав, Юліан, Амілія, Ян, Юзеф, Дарафей, Люція, за wszystkich змарлих з родини Костюкевич, змарлих з родини Грос, Павел, Анна, Іра, Едвард, Зданевич, Ніна. Ojcze Przedwieczny, ofiaruję Ci ciało i krew, duszę i bóstwo najmilszego Syna Twojego, a Pana naszego Jezusa Chrystusa, dla Jego bolesnej męki, Для Jego bolesnej męki. Dla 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 Jego bolesnej męki. Wieczny odpoczynek racz im dać, Panie. Polecamy Bożemu miłosierdziu zmarłych Надежда, Михаил, Геннадий, Феликс, Янина, Леонарда, Иосиф, Анеля, Ежи, Анна, Станислав, Викентий, Михаил, wszystkich zmarłych z rodziny Darżynkiewicz, Sofia, Stanisław, Walentina, Julian i wszystkich zmarłych z rodziny Gwazdowskich, Maria, Wikencji, Olga, Praskowia, Wera, Николай, Иван, Игнат i wszystkich zmarłych z rodziny Свирепик, Любовь, Николай, Николай, Сергей z rodziny Смолянчук, Николай, Антонина z rodziny Rukan, Maria, Харлампий z rodziny Jerhan, Genuefa, Wojciech, Валерий, Jerzy z rodziny Mozel. Zmarłych z rodziny Świdzińskich, Wiktora, Filumeny, Alfredy, Włodzimierza, Stanisławy, Kamilii, Józefa, Kazimiery, Boguszewicza, Emiliana, Albiny, Genuefy, Władysława, Leonardy, Władysławy, Zwierko, Jan, Maria, Tafil, Stanisława, Anacka, Julian i Anna, Salkowskich, Nikolaj, Irena, Nikolaj, Jermalowicz, Genuefa, za księdza kanonika Józefa Hańczyca. За zmarłych z rodziny Сорока, Ян, Юзеф, Софія, Марія, Александра, Францишка, Дмитрий, Михаил з родини Король, Анна, Антон з родини Гірчиць, Олександр, Марія з родини Головач, Станіслав, Яніна за родину Овсейко, Михаил і Єлена з родини Пишинських, Ян, Дана і Яніна. За змарлих з родини Ус, Броніслав, Марія, Станіслава, Броніслав, Іосиф, Георгій. За змарлі з родини Войтулевич, Петр, Ядвига, Вероніка, Віктор, Славомир, Бальцевич, Генефа, Яніна, Катажина, Антон, родина Бенкевич, Владислава, Станіслав, Зигмунд, Ясінський, Станіслав. Руцкий, Богуслав, Янина, Войтех, за родину Руцкий, Гринюк, Александр, Ядвига, Генрих, Станислав, Боярчук, Карина и Люция, Воляк, Виктор, Янко, Тереса. За змарлих з родини Сципинас, Ядвига, Феликс, Михал, Мария, Хелена, Станислава з родини Селицьких, Хелена, Бронислав, Мария и Владислав. За змарлих Гетко, Станислав, Юлия, Ежи, Анжелика, Качан, Винсент, Ядвига, Янина, Страх, Аркадий, Николай, Михаил, Юлиан и Анна. Родина Маковских, Хелена, Александр, Ян, родина Белогривых, Константин, Бронислава, Станислав, Мария Закшевска, родина Кулеш, Мазала, Матылевич и Круповских. За змарлых Тросковский, Николай, Алина, Малиновский, Анель, Александр, Юрий, Бронислав, Александр, Рахвальский, Олеся и Мальвина, Цалко, Петруня, Скворцовы, Владимир и Лидия, Велюжинец, Мальвина. За змарлых з родини Валюкевич, Янина, Станислав, Тумилевич, Текля и Марьян, Чапля, Станислава, Хелена, Юзеф, Ришард і wszystkich змарлих з тих родин. За змарлих з родини Гурських, Болеслав, Анна, Ежи Василевский, Хенрик Дудич, Александр Альшевский, Раиса, Вячеслав з родини Смирновых. За змарлих Калмыков, Николай, Михаил, Мария, Оксана, Масель, Петр и Стефан, Масловский, Ванда, Зофия и Винценты. Змарлі з родини Нехвядович, Ванда, Вацлав, Людвіка, Ян, Зенон, Сергей, Спургеш, Тереса, Мельник, Станислава, Григорий, Андрей, Воронюк, Адельфина, Вацлав, Дагель, Станислава, Лазаренков, Виктор, Николай, Макаревич, Зинаида. За змарлих Белогривые, Августин, Бронислава, Михаил, Анна, Бутурля, Михаил, Катерина, Елена, Зданович, Анатолий, Ядвига, Ян, Александр, Ростислав, Лилия, Микулко, Станислав, Мария, Вацлав, Анна, Людвиг, Радевич, Witold, Mulica, Jan, Adolf, Maria, Leonid, Нехведович, Мария, Бронислав, Анна и Франц, Тиунчик, Евгений, Леонид, Надежда, Гуща, Густав і за wszystkich zmarłych z tych rodzin. За zmarłych z rodziny Комінч, Михаил, Станіслава, Марія, Болеслав, Яніна, Юзефа, Стецький, Вацлав, Хелена, Гур'ян, Євгенія, Овсянник, Марія і Ян, Сакель, Станіслав, Марія, Ніна, Ян, Юзеф, Павліна, Михаил, Зінаїда, Марія, Нінартович, Петр, Абрицька, Юзефа і Петр, Кіман, Людмила. За змарлых Ежи, Анна, Мария, Михаил, Марьян, Магдалена, Евгениуш, Сергей, Тихановских, Ян, Николай, Дарья, Анисия, Тереса, родина Буйко, Ежи, Михалина, Кашкевич, Анна, Лыщик, Габриэль, Виктор, София, Владимир з родины Вороненко. За змарлых Теодор, Хелена, Сильвестр, Симон, Агата, Амилия, Юлиан, Станислав, Ян, Владислава, Станислав, wszystkich zmarłych z rodziny Савоста. Розалия, Станислав, Ян, Виктор, Янина, Владислав, Ирина, Вацлав, Тадеуш, Станислав, Янина, wszystkich zmarłych z rodziny Żuromskich. Станислава и Ольга з rodziny Климович. Анна, Адам, Ян з rodziny Адамович, Липай, Евгения, Павел, Любовь з rodziny Кучеров. За zmarłego księdza kanonika Józefa Hańczyca. Ojcze Przedwieczny, ofiaruję Ci ciało i krew, duszę i bóstwo najmilszego Syna Twojego, a Pana naszego Jezusa Chrystusa. Для Jego bolesnej męki. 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 Wieczny odpoczynek racz im dać, Panie. Polecamy Bożemu miłosierdziu zmarłych z rodziny Waranюк, Mieczysław, Jan, Maria, Kazimierz, Walentina, Marcjana, Antoni Smolskie, Tatiana Sokolowska, Tatiana Zdanowicz, Emilia i zmarła Jolanta. За zmarłych z rodziny Rakiec, Antona, rodzinu Rakiec, Dziedul i Lisajewicz. Zmarli Genoefa Żoludź, Stanisław Żoludź, Leokadia Sienkiewicz, Lilia Czajko, za wszystkich zmarłych z rodziny Szewczyk, Żoludź i Sienkiewicz. За zmarłego księdza Józefa Hańczyca, Władimir Jędza, za rodzinę Jędza, Ludwika Jerzy Krakuliński z rodziny Krakulińskich, Maria Czesław Misiukiewicz, Władimir Pieńkow, Michalina Józef Nienartowicz i za wszystkich zmarłych z rodziny Nienartowicz. Zmarli Szor Stanisław, Zoja i cała rodzina Szor, Stupakiewicz, Jelena, Бородина Ольга, Мацевич, Тереса, Владислав, Болеслав, Стефания, Павел, Юзеф, Кашлей, Антонина, Стефан, Фелиция, Ян, Рудоль, Анна, Вильгельм, Михайлова, Хелена и Александр. За змарлых з родины Бородин, Ванда, Иван, Станислав, Юрий, Владимир, Татьяна, Малахвей, Станислав, Радкевич, Ольга, Генрих и Бронислава. За змарлых з родины Богданович, Алиция, Антон, Полина, Михаил, Галина, Янульчик, Аделия, Станислав, Чеслав, Моника, Климович, Анна, Ян, Валерий, за wszystkich zmarłych z rodziny Адамович. Zmarłych z rodziny Jakubowskich, Władysław, Natalia, Władysława, Leopold, Aleksander, rodzina Górskich, Jan, Anna, Emilia, Józef, Władysława, Świackiewicz, Wiktor. За змарлых з родини Чуйко, Станіслава, Адольфіну, Мар'яна, Вікенція, Амелію, Броніславу, Вацлава, Сергія, змарлих з родини Людкевич, Мечислава, Генриха з родини Сьоміна, Зофію, Ілью, Чеслава, Олександра з родини Пацко, Юзефа, Олега, Юрію з родини Гриб, Леоніда, Петра, Анатолія, Людмилу, Євгенію з родини Бодзіенко Віктора, Францішку, змарлы з родзіны Хахлач, Станіслава, Яніну Марыю, з родзіны Новагродскіх Івана, Івана Болеслава Марыю, за Белаокую Антоніну Лісай Ірину Мірляк, за змарлы з родзіны Канатович, за змарлую Тацяну, змарлы з родзіны Захарэвіч, Ядвігу, Станіслава, Казіміра, Яна, Вацлава, Зофію, Прейц, Станіслава, Ніну, Паўліну, Міхала, Федарович Яна і Жанну, за змарлых з родзіны Голец, Хелена, Фелікс, Ян, Юзаф, Адольф, Юзефа, Марыя, Новагрудскі, Юзаф, Ірена, Хелена, Пракапович, Тэрэса, Зофія, Марыя, Казімір, Станіслава, Імперович, Антон, Стефанія, Довнар, Тацяна, за змарлых Антон, Марыя, Ян, Ядвіга, Мысліцкія, Софія, Канстанцін, Ніна, Александр, Віктор, Тацяна, Александр, Елак, Раіса, Леонид Бойко, Юзаф Міхневич, Софія Левікіна, за ксендза Юзефа Ханчыца, сёстру Петронелю, змарлых з родзін Бурак, Мысліцкіх, Цвілевіч, Чарчук, Катаркевич, Астрейко, Цевель, Рыдлевскіх і за дзеці ненароджоныя. Змарлых з родзіны Станкевич, Яніна, Лёнгін, Станіслава, Ян, Тэрэса, Білан, Крысціна, Станіслав, Руцкія, Марыя і Альбін. За змарлых з родзіны Суркан, ГНФ, Павел, Олег, Столяровы, Халена, Валерий, Петр, Владимир, Анастасия, Шимчик, Тереса, Иосиф, Зданцевич, Константина и Бронислав. Родина Пукала, Виктор, Тереса, Сергей, Ромашова, Алексей, Мария, Мирошникова, Катажина, Михаил, Каминский, Геннадий, Чеслав, Станислав, Мария, Виктор і за дзеці ненароджоныя. Змарлых з родзіны Андруконіс, Альфонса, Францішкі, Станіславы, Антона, Геннадія, Канстанціна, Івана, з родзіны Мікша, Разалій, Дамініка, Елены, Зыгманта, Леаніда, Канстанціна, Яніны, Владзіславы, з родзіны Селіцкіх, Станіслава, Ванды, Смольскага, Андрея і Івана. За змарлых з родзіны Антанович, Станіслава, Іван, Василевская, Евгения, Сапута, Дмитрий, Сургеневич, Розалия, Михаил, Генрих, Альфред, Беляев, Александр, Штро, Леонида, Владимир, Моисей, Бронислава, Янина, Филипчик, Франц, Лобан, Ядвига, Геннадий, Ясель, Геннадий, Полина и Сергей. За змарлых Ян, ГНФ, Алёйзы, Накладович, Хенрик, Хелена, Виктор, Хмелевский, Станислав, Юзефа, Станислава, Трусило. Змарлых з родзіны Будревич, Григорий, Мария, Юрий, Ядвига, Мишута, Иван, Андрей, Владислав, Папроцкая, Стефания. Змарлых з родзіны Машкало, Зофія, Станіслав, Іван, Станіслав, Евгений, Анна, Вінцэнты, Вандалін, родзіна Полуян, Юрый, Вербіцкія, Паліна, Наполеон, Леон, Таисия, Станіслав, Аліна, Каранкевич, Ніна, Анна, Елена, Владимир і отчык Ірена і Іван. За змарлых Василевскія, Броніслав, Генуэфа, за wszystkich змарлых з родзіны Куліковскіх, Вацлав, Камілія, Канстанты, Хелена, Мечыслав, Владыслава, Данута, Эдмунд, змарлых з родзіны Василевич, Ян, Амелія, з родзіны Місейко, Юзаф, Юзефа, Ущенчик, Ярослав, Янчевская, Філомена. За змарлых з родзіны Макаро, Адам, Хелена, Хенрик, Александр, з родзіны Волков. За змарлых з родзіны Кажуховскіх, Александр, Владимир, Яніна, за wszystkich змарлых з tej rodziny і за дзеці ненароджоныя. За змарлых з родзіны Кенць, Фёдор, Амелія, Елена, Зыгмунд, Яніна, родзіна Шабуня, Владимир, Софія, Станіслав, Иосиф, Браніслав, Гаваровскія, Віктор, Станіслава, Ян, Таіса, wszystkich змарлых з тых родзін і за дзеці ненароджоныя. Бернарда, Юзаф, Марыя, Болеслав з родзіны Янчы, Марыя, Болеслав з родзіны Альшевскіх, Ян, Рена з родзіны Голумб, Александра, Станіслав, Эдвард, Леон з родзіны Місюро, Марія, Пётр з родзіны Кіянко, Лілія з родзіны Мацевіч, Нікалай, змарлы з родзіны Камаровых. Родзіна Авдзіёнак, Юзаф, Ян, Марія, Станіслав, Эмилия, Павел, Юзаф, Иволгины, Федор, Ядвига, Петр, Урбанович, Юзаф, Ян, Вероника, за wszystkich змарлых з тых родзін. Родзіна Савкевич, Болеслав, Зофія, Ян, Марыя, Константин, Стефания Кодик, Петр Юзефа, Мария Лапко, Мечислав Ядвига, Ежи Юзефа, Черноус, Ян и Агата. За змарлых з родины Савицких, Молчановых, Житко, Зелинских и Воронович. За змарлых з родины Новицких, Ян, Марьян и Адольф. За змарлых з родины Ивашкевич, Юзеф, Станислава, Анна, Геня, Чеслав, Мальвина и Викентий. Polecamy Bożemu miłosierdziu wszystkie dusze w czyśćcu cierpiące i dzieci nienarodzone. Ojcze przedwieczny, ofiaruję Ci ciało i krew, duszę i bóstwo najmilszego Syna Twojego, a Pana naszego Jezusa Chrystusa. Для Jego bolesnej męki. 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 Święty Boże, święty mocny, święty nieśmiertelny. Święty Boże, święty mocny, święty nieśmiertelny. Święty Boże, święty mocny, święty nieśmiertelny. O krwi i woda, któraś wypłynęła z Najświętszego Serca Jezusowego, jako zdrój miłosierdzia dla nas. O krwi i woda, któraś wypłynęła z Najświętszego Serca Jezusowego, jako zdrój miłosierdzia dla nas. O krwi i woda, któraś wypłynęła z Najświętszego Serca Jezusowego, jako zdrój miłosierdzia dla nas. Jezu, ufam Tobie. Jezu, ufam Tobie. Wieczny odpoczynek racz im dać, Panie. Wieczny odpoczynek racz im dać, Panie. Wieczny odpoczynek racz im dać, Panie. I za kilka minut rozpocznie się msza święta, która jest sprawowana w intencjach wszystkich, których polecamy w tegorocznych wypominkach, błagając Boga o miłosierdzie dla nich. Imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Pan z wami. Так Бог умиловал свят, же дал своего еднородзоnego Syna, aby każdy, kto w Niego wierzy, nie zginął, ale miał życie wieczne. Bracia i siostry, tymi właśnie słowami z Ewangelii Świętego Jana rozpoczynamy nasz udział w tej Eucharystii, w której w szczególny sposób pragniemy modlić się i polecać Bożemu miłosierdziu wszystkich naszych zmarłych, imiona i nazwiska których były wyczytane i będą jeszcze wyczytywane, prosząc, aby dobry Bóg obdarzył ich nagrodą wiekuistą w niebie. Polecamy Bożemu miłosierdziu także wszystkie dusze w czyśćcu cierpiące. I aby nasz udział w tej mszy świętej był godny i owocny, przeprośmy teraz Pana Boga za nasze grzechy i za nasze ludzkie słabości. Spowiadam się Bogu Wszechmogącemu, że bardzo zgrzeszyłem myślą, mową, uczynkiem i zaniedbaniem. Moja wina, moja wina, moja bardzo wielka wina. Przeto blaga Najświętszą Maryję, zawsze Dziewicę, wszystkich aniołów i świętych, i was, bracia i siostry, o modlitwę za mnie. Niech się zmiłuje nad nami Bóg Wszechmogący, odpuściwszy nam grzechy, doprowadzi nas do życia wiecznego. Panie, zmiłuj się nad nami. Chryste, zmiłuj się nad nami. Panie, zmiłuj się nad nami. Módlimy się, Wszechmogący, wieczny Boże, Ty panujesz nad żywymi i zmarłymi i wszystkim okazujesz miłosierdzie. Pokornie Cię błagamy, przebacz grzechy zmarłych, za których się modlimy, aby mogli radować się życiem z Tobą i chwalili Ciebie na wieki. Przez naszego Pana Jezusa Chrystusa, Twojego Syna, który z Tobą żyje i króluje w jedności Ducha Świętego, Bóg przez wszystkie wieki wieków. Czytanie z listu świętego Pawła Apostoła do Rzymian. Bracia, dary laski i wezwania Boże są nieodwolalne. Podobnie bowiem jak wy niegdyś byliście nieposłuszni Bogu, teraz zaś z powodu nieposłuszeństwa Żydów dostąpiliście miłosierdzia. Tak i oni stali się teraz nieposłuszni z powodu okazanego wam miłosierdzia, aby i sami w czasie obecnym mogli dostąpić tegoż miłosierdzia. Albowiem Bóg poddał wszystkich nieposłuszeństwu, aby wszystkim okazać swoje miłosierdzie. O głębokości bogactw, mądrości i wiedzy Boga. Jakże niezbadane są Jego wyroki i nie do wyśledzenia Jego drogi. Kto bowiem poznał myśl Pana, albo kto był Jego doradcą, lub kto Go pierwszy obdarował, aby nawzajem otrzymać odpłatę. Albowiem z Niego i przez Niego i dla Niego jest wszystko. Jemu chwała na wieki. Amen. Oto Słowo Boże. W dobroci Twojej wysłuchaj mnie, Panie. W dobroci Twojej wysłuchaj mnie, Panie. Ja zaś jestem nędzny, pełen cierpienia. Niech pomoc Twa Boża mnie szczerze. Pieśnią chcę schwalić imię Boga i wielbić Go dziękczynieniem. W dobroci Twojej wysłuchaj mnie, Panie. Patrzcie, cieszcie się ubodzy, niech ożyje serce szukających Boga, bo Pan wysłuchuje biednych i swoimi więźniami nie gardzi. Bóg bowiem ocali Syjon i miasta Judy zbuduje. Tam będą mieszkać i mieć posiadłości. Tam będzie dziedzictwem potomstwa sług Jego. Milujący Jego imię przybywać tam będą. Alleluja, alleluja, alleluja. Jeżeli będziecie trwać w nauce mojej, będziecie prawdziwie moimi uczniami i poznacie prawdę, a prawda was wyzwoli. Pan z wami. Słowa Ewangelii według świętego Łukasza. Jezus powiedział do przywódcy faryzeuszów, który go zaprosił: Gdy wydajesz obiad albo wieczerzę, nie zapraszaj swoich przyjaciół, ani braci, ani krewnych, ani zamożnych sąsiadów, aby i ciebie oni nawzajem nie zaprosili, i ty miałbyś odpłatę. Lecz kiedy urządzasz przyjęcie, zaproś ubogich, ułomnych, chromych i niewidomych, a będziesz wtedy szczęśliwy, ponieważ nie mają czym się tobie odwdzięczyć. Odpłatę bowiem otrzymasz przy zmartwychwstaniu sprawiedliwych. Oto słowo Pańskie. Паважаныя браты і сёстры, перажываем октаву малітвы за нашых памерлых. Калі ў асаблівы спосаб мы дзякуем Пану Богу за дар тых асобаў у нашым жыцці, дзякуючы якім мы атрымалі веру, мы атрымалі выхаванне, іншыя таксама вартасці і дары. Гэта таксама тая аказія, каб зрабіць пэўны рахунак сумлення ў сваім жыцці. Ці я сапраўды гэтыя дары далей развіваю, ці таксама для сваіх блізкіх іх магу перадаць. І стараюся гэта зрабіць праз свой прыклад, праз выкананне Божага Евангелія. Мы, браты і сёстры, таксама аб гэтым разважалі і добра ведаем, што найлепшай менавіта падзякай для нашых продкаў, для нашых памерлых, бацькоў, знаёмых будзе тое, што чалавек гэтымі вартасцямі іх будзе цаніць, іх развіваць і тымі вартасцямі далей будзе жыць. Поэтому няхай таксама ў нашым штодзённым жыцці далей гэтага старання у гэтых справах не забракне. Таксама, браты і сёстры, ў сённяшнім фрагменце евангелічным нас евангеліста запрашае да таго, каб чалавек задумаўся, ці сапраўды у сваім жыцці безінтарэсоўна, бескарысліва я у сваім жыцці штосьці даю для іншага чалавека. Пан Езус таксама заахвочвае да таго, каб чалавек умеў дзяліцца ўсім тым, што атрымае. Гэта не толькі звязана з матэрыяльнымі справамі, не толькі чалавек павінен дзяліцца з тым, што зарабіў, але мы ведаем, што часамі чалавек патрабуе нашага часу, патрабуе таго, каб чалавек знайшоў тую магчымасць адведзіць маіх найбліжэйшых. Гэта таксама той дар, які я павінен даць. І Пан Езус кажа, што чалавек не павінен спадзявацца чагосьці ўзамен. Гэта не азначае, што Езус Хрыстус прызывае да якогасьці скрайнага альтруізму, але тым не менш, калі чалавек будзе чыніць у сваім жыцці розныя абавязкі, выконваць таксама розныя справы, рэалізоўваць сваё прызначэнне і пакліканне, спадзяваючыся якойсьці ўзнагароды, то раней ці пазней чалавек прыйдзе да якогасьці крызісу, бо напэўна сутыкнецца з тым, што хтосьці гэта недаацэніць, што можа не так адудзячыць, як я хацеў. Калі гэта акцэнтаваць як найважнейшае, каб за гэта ўсё штосьці атрымаць, то, як мы зазначылі, напэўна, чалавек у такі спосаб будзе прыцягваць для сябе гэтыя негатыўныя эмоцыі. Напэўна, таксама чалавек не заўсёды добра зрэалізуецца. Пагэтаму, каб гэтых крызісаў у будучым часе унікнуць, Пан Езус і кажа, каб чалавек чыніў гэта перадусім кіруючыся супольным дабром. Бог, напэўна, бачыць усё гэта і ў адпаведным моманце адудзячыць для нас, для нашых блізкіх. Мы таксама у нашым штодзённым жыцці добра ведаем, што не жывем толькі для сябе, маем блізкіх, знаёмых, родных. І Бог, напэўна, у сваёй прадбачлівасці за нашыя добрыя чыны, за тое, што мы учынілі для іншага чалавека, і гэта чалавек часамі недацаніў, Бог у адпаведным моманце дасць гэтую ўзнагароду, которая неабходная для нас і для нашых найбліжэйшых. Мы, браты і сёстры, таксама сёння, напэўна, як веруючыя людзі, для нашых памерлых таксама чынім той дар, ахвяроўваем нашу малітву, ахвяроўваем адпусты, святую камунію, молімся за іх. Няхай гэта будзе тым дарам удзячнасці для іх за ўсё тое дабро, што яны нам учынілі. Няхай таксама Бог успамагае нас у далейшым верным выкананні Божага Слова, каб кожны з нас, рэалізуючы Божыя наказы, наказ любові Бога і бліжняга, узрастаў у веры, надзеі, хрысціянскай любові. Няхай гэта ўсё таксама прычыніцца да таго, каб мы асягнулі найважнейшую ўзнагароду, а менавіта збаўленне нашых душаў. Амен. Do Ojca Niebieskiego zanieśmy teraz nasze pokorne prośby. Módlimy się o Ducha skutecznej miłości dla wszystkich wyznawców Chrystusa. Ciebie prosimy. Módlimy się o łaskę szczerej bezinteresowności w służeniu dla bliźnich. Ciebie prosimy. Módlimy się o dar życia wiecznego dla wszystkich naszych zmarłych, polecanych w obecnych wypominkach, którzy zakończyli już ziemską pielgrzymkę. Ciebie prosimy. Módlimy się o zaufanie, opiece naszego Boga, szczególnie we wszelkich naszych ziemskich trudnościach. Ciebie prosimy. Boże Ojcze, Ty sam jesteś źródłem dobroci. Pomóż nam być Twoimi skromnymi naśladowcami, aby służenie bliźnim stawało się dla nas radością i sposobem świadczenia o Tobie przez Chrystusa, Pana naszego. Módlcie się, aby moją i waszą ofiarę przyjął Bóg Ojciec Wszechmogący. Z rąk Twoich na cześć i chwałę swojego imienia, a także na pożytek nasz. Panie nasz Boże, przyjmij łaskawie ofiarę, którą składamy za naszych zmarłych oraz za wszystkich spoczywających w Chrystusie, i spraw, aby mocą tej ofiary, wyzwoleni z więzów śmierci, mieli udział w życiu wiecznym, przez Chrystusa Pana naszego. Pan z wami. W górę serca. Dzięki składajmy Panu Bogu, Bogu naszemu. Заправда годное то и справедливо, слушное и избавенное, абысь мы завше складали dziękczynienie Tobie, miłosierny Ojcze, Wszechmogący Boże, Królu wiecznej chwały, przez naszego Pana Jezusa Chrystusa. On jeden przyjął śmierć, aby nas wszystkich wybawić od śmierci wiecznej, i sam umarł na krzyżu, abyśmy mogli żyć z Tobą na wieki. Dlatego zjednoczeni z chórami aniołów wysławiamy Ciebie, z radością wolając. Pan Bóg zastępów, pełne są niebiosa i ziemia chwały Twojej. Hosanna na wysokości, błogosławiony, który idzie w imię Pańskie. Hosanna na wysokości. Zaprawdę święty jesteś Boże, źródło wszelkiej świętości. Uświęć te dary mocą Twojego Ducha, aby stały się dla nas ciałem i krwią naszego Pana Jezusa Chrystusa. On to, gdy dobrowolnie wydał się na mękę, wziął chleb i dzięki Tobie składając, łamał i rozdawał swoim uczniom, mówiąc: Bierzcie i jedzcie z tego wszyscy, to jest bowiem ciało moje, które za was będzie wydane. Podobnie po wieczerzy wziął kielich i ponownie dzięki Tobie składając, podał swoim uczniom, mówiąc: Bierzcie i pijcie z niego wszyscy. To jest bowiem kielich krwi mojej, nowego i wiecznego przymierza, która za was i za wielu będzie wylana na odpuszczenie grzechów. To czyńcie na moją pamiątkę. Oto wielka tajemnica wiary. Panie Jezu, wyznajemy Twoje zmartwychwstanie i oczekujemy Twego przyjścia. Wspominając śmierć i zmartwychwstanie Twojego Syna, ofiarujemy Tobie, Boże, chleb życia i kielich zbawienia i dziękujemy, że nas wybrałeś, abyśmy stali przed Tobą i Tobie służyli. Pokornie błagamy, aby Duch Święty zjednoczył nas wszystkich, przyjmujących ciało i krew Chrystusa. Pamiętaj, Boże, o Twoim Kościele na całej ziemi, spraw, aby lud Twój wzrastał w miłości razem z naszym papieżem Leonem, naszym biskupem Włodzimierzem oraz całym duchowieństwem. Pamiętaj także o naszych zmarłych braciach i siostrach, którzy zasnęli z nadzieją zmartwychwstania, i o wszystkich, którzy w Twojej łasce odeszli z tego świata. Dopuść ich do oglądania Twojej światłości. Prosimy Cię, zmiłuj się nad nami wszystkimi i daj nam udział w życiu wiecznym. Z Najświętszą Bogorodzicą Dziewicą Maryją, ze świętym Józefem jej oblubieńcem, ze świętymi apostołami i wszystkimi świętymi, którzy w ciągu wieków podobali się Tobie, abyśmy z nimi wychwalali Ciebie przez Twojego Syna Jezusa Chrystusa. Przez Chrystusa, z Chrystusem i w Chrystusie, Tobie, Boże Ojcze Wszechmogący, w jedności Ducha Świętego, wszelka cześć i chwała przez wszystkie wieki wieków. Módlmy się do Ojca Niebieskiego, jak nas nauczył Jezus Chrystus. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie ode złego. Wybaw nas, Panie, od zła wszelkiego i obdarz nasze czasy pokojem. Wspomóż nas swoim miłosierdziu, abyśmy zawsze wolni od grzechu i bezpieczni od wszelkiego zamętu, pełni nadziei oczekiwali przyjścia naszego Zbawiciela, Jezusa Chrystusa. Królestwo i potęga. Panie Jezu Chryste, Ty powiedziałeś swoim apostolom: pokój wam zostawiam, pokój mój wam daję. Prosimy Cię, nie zważaj na grzechy nasze, lecz na wiarę swojego Kościoła. I zgodnie z Twoją wolą napełnij go pokojem i doprowadź do pełnej jedności, który żyjesz i królujesz na wieki wieków. Pokój Pański niech zawsze będzie z wami. Przekażcie sobie znak pokoju. Pokój z Tobą. Ciało i krew naszego Pana Jezusa Chrystusa, którą będziemy przyjmować, niech nam pomaga osiągnąć życie wieczne. Panie Jezu Chryste, niech przyjęcie ciała i krew Twoje. Простишь грехи свята, обдашь нас по. Oto baranek Boży, który gladzi grzechy świata. Błogosławieni, którzy zostali wezwani na Jego ucztę. Nie jestem godzien, abyś przyszedł do mnie, ale powiedz tylko słowo, a będzie uzdrowiona dusza moja. Wierzę w Ciebie, Boże żywy, w Trójcy jedyny prawdziwy. Wierzę, coś objawił Boże. Twe słowo mylić nie może. Ufam Tobie, boś Ty wierny, wszechmogący i miłosierny. Dasz mi grzechów odpuszczenie, łaskę i wieczne zbawienie. Boże, choć się nie pojmuję, jednak nad wszystko miłuję, nad wszystko, co jest stworzone. Boś Ty dobro nieskończone, ach, żałuję zamysłości, jedyny dla Twej miłości. Bądź Módlimy się. Wszechmogący Boże, spraw, aby Najświętsza ofiara, w której uczestniczymy, przyczyniła się do naszego zbawienia, a Twoim zmarłym sługom i służebnicom, za których się modlimy, wyjednała Twoje przebaczenie przez Chrystusa Pana naszego. Panie Jezu, za wstawiennictwem Świętego Józefa, człowieka zawierzenia, który opiekował się Tobą, tego nienarodzonego dziecka, które duchowo adaptowałam, a które znajduje się w niebezpieczeństwie zagłady. Proszę, daj rodzicom miłość i odwagę, aby swoje dziecko pozostawili przy życiu. Święty Michale Archaniele, przeciw niegodziwości i zasadzkom złego ducha, niech go Bóg pogromi. A Ty, książę wojska niebieskiego, szatana i inne duchy złe, które na zgubę dusz krążą po świecie. Najświętsze serce Jezusa, niepokalane serce Maryi, Święty Michale Archaniele. Bóg zapłać wszystkim Wam za dar wspólnej modlitwy. O godzinie 18 również będzie nabożeństwo wypominkowe i później także msza święta. A od dnia jutrzejszego wypominki o godzinie 18 i także po wypominkach msza święta. Przypominamy, że przeżywamy oktawę modlitw za zmarłych, nie ma wystawienia Najświętszego Sakramentu. Kościół daje nam tą możliwość, że można w tych dniach uzyskać odpust, będąc w stanie laski uświęcającej, nie być przywiązanym do grzechu śmiertelnego ciężkiego, pomodlić się w intencjach Ojca Świętego, nawiedzić mogiły zmarłych i także przyjąć komunię świętą w intencjach zmarłych. Więc zachęcamy do skorzystania z tego przywileju i daru kościelnego. Na dzień dzisiejszy przyjmijcie z wiarą Boże błogosławieństwo. Pan z wami. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Idźcie w pokoju Chrystusa.